Не збіраецца вяртаць свайго амбасадара ў Беларусь, сцвярджаюць крыніцы пра крамлёўскага выдання «Спутнік Арменія». Афіцыйны Ерэван адклікаў свайго прадстаўніка з Менску 13 чэрвеня. Тады прэм'ер-міністр Нікол Пашынян заявіў, што ні ён, ні іншыя афіцыйныя асобы не збіраюцца ў Беларусь, пакуль ва ўладзе застаецца Александр Лукашенко, які абмяркоўваў вайну ў Карабаху да яе пачатку з прэзідэнтам Азербайджану. Днямі узурпатар учыніў публічную перапалку з лідарам армянскага ўраду. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Яшчэ 20 чалавек маюць выйсці на волю. Узурпатар падпісаў указ аб памілаванні. Гэтыя рэчы, якія зараз адбываюцца ў Беларусі, яны скіраваныя ў першую чаргу на знешняга назіральніка. Тэрор супраць грамадзянаў і спробы заігрываць з Захадам без саступак. Палітычныя вынікі 2024-га. Гэта добра, канешне, што людзі выходзяць на волю, але пры гэтым іншыя застаюцца за кратамі і арыштоўваюць новых. Дырэктары з пагонамі. Чарговы беларускі архіў узначаліў былы вайсковец. Іх мэта паставіць працу архіваў пад пільны кантроль. Тэрор, русіфікацыя, імітацыя выбараў і падабенства да з'езду КПСС. Паседжанне так званага ўсебеларускага народнага сходу. Сярод пазітыўных падзеяў датэрміновае вызваленне некаторых палітвязняў. Ян Федаровіч падводзіць палітычныя вынікі 2024 года. Парламенцкія выбары ў лютым, усебеларускі народны сход у красавіку. Хіба што галоўныя сёлетнія мерапрыемствы для рэжыму Лукашэнкі праходзілі ва ўмовах беспрэцэдэнтных палітычных рэпрэсіяў, што не спыняюцца ўжо 4 гады. Зачысціўшы палітычную прастору, Лукашенко спрабуе нанова наладзіць адносіны з беларусамі. Лояльнасць у абмен на захаванне эканамічных благаў. Да? То бок вы нічога не рабіце палітычнага, вось прымаеце гэты строй, як ён ёсць, не патрабуйце нічога большага, не патрабуйце ніякіх зменаў, ну а дзяржава будзе забяспечваць вам дабрабыт. Спрабуе Лукашенко намацаць кантакты з Захадам. Ён нязначна перакартаваў кадравую калоду, напрыклад, прызначыў міністрам замежных справаў Максіма Рыжанкова, ды вярнуў сваю адміністрацыю з палітычнага нябыту Наталлю Пяткевіч. Улады вярнуліся да мадэлі Макея, спробы не толькі перазапусціць палітычны кантракт у Беларусі, які, безумоўна, будзе больш інтэнсіўна реалізоўвацца пасля выбараў 25-го году, квазіпрэзідэнцкіх, но але таксама шукаць магчымасці перазапуску хаця б дыпламатычных адносін з Захадам. Адным з крокаў для спробы такой нармалізацыі могуць быць датэрміновыя вызваленні палітычных зняволеных. Сёлета адбылося 8 хваляў так званых памілаванняў на падставе указаў Лукашэнкі. На свабоду паводле іх выйшлі 227 асобаў. Рэпрэсіі яны не спыняюцца. Гэта добра, канешне, што людзі выходзяць на волю, але пры гэтым іншыя застаюцца за кратамі і арыштоўваюць новых. Пры гэтым часта людзі падвяргаюцца паўторна пераследу палітычнаму, крымінальнаму. Нягледзячы на датэрміновыя вызваленні, а таксама выхад тых палітвязняў, якія цалкам адбылі свае тэрміны, колькасць палітычных зняволеных не змяншаецца. Пад удар трапілі беларусы замежжа, ды не толькі яны. Падвяргаюцца пераследу сваякі палітвязняў, якія раней не падвяргаліся гэтаму крымінальнаму пераследу. Можна было заўважыць па рэйду, які пачаўся студзеня 2024 года, і вось гэты год быў такі азнаменаваны тым, што была вельмі моцная атака на ўсе сеткі салідарнасці, на разлічныя ініцыятывы, фонды, праваабаронцаў. Гэты год засведчыў усё большую залежнасць рэжыму Лукашэнкі ад расейскага ўплыву. Летась узурпатар хваліўся ядравай зброяй, якую яму нібыта перадаў Пуцін. Сёлета толькі і размоваў, што пра новую вундерваффе, балістычную ракету «Арэшнік». Яе Лукашенко таксама хоча бачыць у Беларусі. Я говорю, что пока 10 комплексов, а потом, если будет желание у Владимировича, и больше «Орешников».
Пры гэтым расце ўплыў Крамля на Беларусь у самых розных сферах жыцця. Гэта як атакі прарасійскіх актывістаў на беларускую мову або асобу Кастуся Каліноўскага, гэтак і стварэнне агульнага падручніка, у якім прышчапляецца расійскі погляд на гісторыю Беларусі. Мы бачым наступы на нацыянальную культуру. Вельмі інтэнсіўныя з дапамогай якраз расійскіх інфармацыйных проксі, відавочная дамінацыя расійскага свету, поп-культуры, якая, на жаль, на сённяшні дзень трансфармуе свядомасць і арыентацыі беларусаў. У дадатак, беларуская эканоміка ва ўмовах санкцыяў і вайны моцна завязаная на расійскую. Беларуская эканоміка працуе там на Расію у асноўным, якая там сёння пераведзеная на такія мабілізацыйныя рэйкі, дзе там спажывецкі рынок таксама накачваецца грашымі, і ад гэтага там беларуская эканоміка мае пазітыўны знешні шок. Цяпер жа прапагандысцкая машына Лукашэнкі напоўніцца рыхтуецца да выбараў прэзідэнта, што адбудуцца 26 студзеня. Для папулярызацыі гэтая падзея актыўна выкарыстоўваюць соцсеткі. Школы, работаю в образовании 35 лет. Я член избиркома, и я этим горжусь. Лукашэнку малююць як адзінага, хто можа выратаваць нацыю, і таму, маўляў, ён мусіць ісці на выбары. Товариш президент, очевидно, trzeba, надо. Флешмобы ладзяць не толькі прапагандысты або старшыні перадвыбарчых камісіяў, але і блогеры. Яны ўдзельнічаюць у так званым марафоне адзінства, прымеркаваным да выбарчай кампаніі Лукашэнкі. Зроблена ў Беларусі! Значыцца знакам якасці. Усё гэта, відаць, мусіць засведчыць новую нармальнасць існавання рэжыму. Пытанне ў тым, наколькі цяперашняя сітуацыя можа быць устойлівай ва ўмовах вайны суседніх дзяржаваў, працяглых рэпрэсіяў ды вонкавай ізаляцыі краіны. Ян Федарович, Белсад. У нацыянальным гістарычным архіве ў горадні новы дырэктар. Ім стаў былы вайсковец, які адказваў за прызыў у войска. Гэта ўжо 4-ты архіў, якім цяпер кіруюць выхадцы з так званых сілавых ведомстваў. У нацыянальным гістарычным дырэктар КДБшнік распачаў некалі працу з арыштаў і звальненняў. Падрабязней у нашым сюжэце. Дырэктарам нацыянальнага гістарычнага архіву ў горадні прызначылі Александра Венсковіча. На гэтым тыдні яго ўжо адрэкамендавалі калектыву. Адметна, што Венсковіч адстаўны вайсковец. Апошнія гады ён загадваў вайсковым прызывам у камісарыяце Гарадзенскай вобласці. Былая супрацоўніца архіву Наталья Дзянісава кажа, што калегі здзіўленыя такім выбарам кандыдатуры новага дырэктара. Директор, с которым я еще работала, сама ушла, хотя я считаю, она была на своем месте. И очень долго не назначали директора. Думали, кого же, наверное. И вот, наконец-то, назначили. И, насколько я слышала, даже собираются им нормально поднять зарплату. Я знаю, что уже после того, как я уехала, то каждый понедельник их собирали в зале и включали фильмы пропагандистов белорусских. Гэта ўжо 4-ты сілавік у кіраўніцтве беларускіх архіваў. Пасля 2020 года былыя вайскоўцы і кадыбісты ўзначалілі Цэнтр электроннай дакументацыі, архіў навукова-тэхнічнай дакументацыі і нацыянальны гістарычны архіў. Я знаю, что, например, в Минске, в Минском архиве, касательно, например, документов представления карты поляка, им запрещен доступ. То есть была указка не давать эти документы. Насчет Гродненского я такого еще не слышала, хотя тоже ко мне обращались люди и хотели там, допустим, на подзахоронение какие-то документы найти, и им тоже чуть ли не прямым текстом сказали, что мы не даем. Змены ў кадравай палітыцы архіўных установаў пачаліся пасля 2020 года. У траўні 22-го нацыянальны гістарычны архіў узначаліў генерал-майор Олег Войнаў. Пры ім за палітыку звольнілі 15 асобаў. У 2023-м Войнаў перайшоў кіраваць дэпартаментаў архіваў і справаводства Мін'юсту. Гэтая структура кіруе ўсімі архівамі ў Беларусі. Архівы утрымліваюць важную інфармацыю, гістарычную інфармацыю, бягучую інфармацыю аб тым, што адбывалася ў дзяржаве, аб тых рашэннях, якія прымаліся. І гэтыя дакументы можна выкарыстоўваць у розных палітычных мэтах. І вайскоўцы, і сілавікі, КДБшнікі, іх мэта паставіць працу архіваў пад пільны кантроль. Войнава на пасадзе кіраўніка нацыянальнага гістарычнага змяніў яшчэ адзін былы супрацоўнік КДБ Михаил Глушакоў. У першы тыдзень ягонай працы, паводле інфармацыі медыа, арыштавалі сама меней 7 працаўнікоў архіву, пазней усіх іх звольнілі. Іхныя кніжкі, іхныя артыкулы выкрэсліваюць
з бібліятэчных каталогаў, з базаў дадзеных літаратуры, якую могуць даваць студэнтам для вывучэння. Мы таксама разумеем, што магчыма і музеі таксама будуць трапляць вось пад гэты ідэалагічны ціск. У Беларусі цяпер працуе 10 рэспубліканскіх архіваў, 3 з іх нацыянальныя, у 2 цяпер кіруюць сілавікі. Антон Бяздольны, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код на экране. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Але памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. І да іншых навінаў. Уладзімір Пуцін патэлефанаваў прэзідэнту Азербайджану Ільхаму Аліеву. Кіраўнік Крамля выказаў спачуванні сем'ям загінулых і зычэнне выздараўлення пацярпелым у катастрофе самалёту азербайджанскіх авіялініяў і папрасіў прабачэння за тое, што, цытата, «трагічны інцыдэнт адбыўся ў паветранай прасторы Расеі». Крыніцы ж агенцтва Reuters паведамілі, самалёт абстралялі з расейскай сістэмы супрацьпаветранай абароны «Панцер-С». Раней азербайджанскі дэпутат Расім Мусабекаў у інтэрв'ю тамтэйшаму выданню «Туран» заяўляў, што Расея мусіць перапрасіць за атаку па цывільным азербайджанскім самалёце сродкамі СПА. У сваю чаргу іншы парламентар Хікмат Бабааглу у інтэрв'ю азербайджанскай службе «Радыё Свабода» падкрэсліў, імавернасць таго, што менавіта Расея збіла пасажырскі борт, вельмі высокая. 25 снежня самалёт азербайджанскіх авіялініяў ляцеў з Баку ў Грозны. Борт пацярпеў катастрофу ў Актау на захадзе Казахстану. Загінулі 38 асобаў, выжылі 29 чалавек. ЗША вылучыць Украіне пакет ваеннай дапамогі на 1 мільярд 250 мільёнаў долараў. Пра гэта паведамляе агенцтва Associated Press. Анансаваная дапамога, імаверна, будзе апошняй, якую Украіна атрымае ад адміністрацыі Джо Байдена. У пакет уваходзяць боепрыпасы для сістэмаў супрацьпаветранай абароны ГОК і «Несемс», ракеты для пераноснага зенітна-ракетнага комплексу «Стынгер» і артылерыйскія снарады. Больш пра падзею ў свеце распавядзе Андрэй Сульжыц. Злучаныя Штаты ўвялі санкцыі супраць заснавальніка кіраўнічай партыі грузінская мара Бедзыны Іванішвілі. Усе актывы найбагацейшага чалавека Грузіі ў ЗША пад кантролем амерыканскіх асобаў будуць замарожаныя. Дзяржсакратар ЗША Энтані Блінкен заявіў, што Іванішвілі падрывае дэмакратычную і еўраатлантычную будучыню Грузіі на карысць Расійскай Федэрацыі. Тым часам у Грузіі працягваюцца пратэсты супраць замарожвання партыі Іванішвілі перамоваў наконт уваходу Грузіі ў Еўразвяз. Апошнія дні пратэсту адметныя ўдзелам розных сацыяльных групаў. Гэтак учора на вуліцы Тбілісі выйшлі людзі з інваліднасцю і прадстаўнікі крэатыўнай індустрыі. Спевакі, музыкі, фатографы ды іншыя творцы патрабавалі правядзення новых выбараў і вызвалення затрыманых пратэстоўцаў. Паўночна-карэйскія салдаты, якія ваююць на баку Расеі, нясуць вялікія страты. Пра гэта заявіў прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі. Расійскія вайскоўцы і паўночна-карэйскія наглядчыкі ўвогуле не зацікаўленыя ў выжыванні гэтых карэйцаў. Усё робіцца гэта, каб у нас не было магчымасці захапіць карэйцаў у палон. Іх свае ж дабіваюць. Ёсць такія факты. І ў штурмы расейцы пасылаюць іх так, каб у іх было мінімум абароны. Паводле Зеленскага, украінцам атрымалася ўзяць у палон некалькі цяжка параненых паўночна-карэйскіх салдатаў, аднак выратаваць іхнае жыццё не ўдалося. Палітык заклікаў Кітай паўплываць на КНДР, каб паўночна-карэйскія салдаты не ўдзельнічалі ў вайне супраць Украіны. Словаччына можа спыніць пастаўкі электраэнергіі ва ўкраіну са студзеня 2025 года. Такую заяву зрабіў прэм'ер-міністр краіны Роберт Фіцо ў адказ на абвешчанае Кіевам спыненне транзіту расійскага газу. Адметна, што Словаччына адна з ключавых партнёрак Украіны ў энергетыцы. Падчас збояў у сетцы Украіна мае вострую патрэбу ў электраэнергіі. Будучыня робіцца ўсё бліжэйшаю. У Гонконгу запусцяць беспілотныя аўтобусы, што звяжуць аэрапорт і порт.
На маршрут выйдуць 26 самакіраваных аўтобусаў, якія змогуць перавозіць 500 пасажыраў за гадзіну. Аўтаномная транспартавая сістэма будзе адной з найсучаснейшых у свеце. Хаду аўтобуса будуць кантраляваць шматлікія камеры для назірання і аналізу. Яны могуць выяўляць любыя анамаліі на дарозе. У нас ёсць 4 сістэмы GPS, дадзеныя Кітаем, ЗША, Расіяй і Еўропай. Яшчэ ў нас ёсць 10 радараў для выяўлення ўсіх рухаў на дарозе, каб транспартавы сродак мог аператыўна рэагаваць. Да 2028 года у Гонконгу плануюць пашырыць гэтую практыку на іншыя кірункі ды павялічыць пасажыраплыню да 8000 асобаў за гадзіну. Чароўную паводле прыгажосці прыродную з'яву могуць назіраць турысты ў гарах на поўначы Кітаю. Па меры таго, як зімовая тэмпература працягвае падаць, вада з раўчукоў, што прасочваецца праз камяні, лёгка ўтварае дзівосныя ледзяныя скульптуры. Цяпер найлепшы час, каб любавацца гэтым пейзажам. Андрей Сульжыц, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь. Яшчэ 20 палітычных вязняў выйдуць на свабоду на падставе так званага памілавання ад Лукашэнкі. Пра падпісанне адпаведнага ўказу сёння раніцай паведаміла прэсавая служба узурпатара. Сярод 20 асобаў, што выйдуць на свабоду ў выніку сённяшняга ўказу Лукашэнкі, 11 жанчын, з якіх адна маці 4 дзетак. 14 вязняў маюць хранічныя хваробы. Як сцвярджае прэсавая служба дыктатара, усе вызваленыя напісалі на імя Лукашэнкі прашэнне аб памілванні. Прозвішчаў вызваленых традыцыйна не называюць. Калі чалавек пакідае муры турмы, гэта вельмі пазітыўна для яго асабіста. Гэта значыць, што чалавек не будзе больш катаваны, што ён зможа пачаць аднаўляць сваё здароўе, паспрабаваць рэсацыялізавацца ў грамадстве. Гэта для кожнага канкрэтнага вызваленага вялікі дзень, вялікае шчасце для яго і ягонай сям'і. Але калі казаць пра стратэгічныя тренды, пра тое, што адбываецца агулам, мы бачым, што колькасць людзей, якіх садзяць, большая, чым тых, каго вызваляюць. Сённяшні ўказ другі за снежань і 8 сёлета. Агулам паводле іх вызвалілі 227 асобаў. Лукашенко спалучае тактыку рэгулярна мілаваць нейкія маленькія колькасці палітвязняў і адначасова рэпрэсіямі набіраць новых палітвязняў. У такім выглядзе працэс можа працягвацца бясконца, і, безумоўна, тут рэжым зацікаўлены падкормліваць аргументамі стороннікаў мягкай лініі, тыя, хто хочуць не злаваць дзеда. Рэжым зацікаўлены, каб у іх былі свежыя аргументы. Глядзіце, некага выпускаюць. Тым больш, што выпускаюць акурат тых, хто не прадстаўляе палітычнай пагрозы для Лукашэнкі. Нават пасля вызвалення палітвязней не могуць пачувацца ў бяспецы, распавядаюць праваабаронцы. Спецслужбы працягваюць чыніць на былых зняволеных ціск, запужваць і шантажаваць іх, прымушаючы сярод іншага удзельнічаць у здымках прапагандысцкіх сюжэтаў ці аперацыях дзеля дыскрэдытацыі фондаў ды ініцыятываў салідарнасці. І гэта пасля няспыннага маральнага ціску за кратамі. Администрация колонии, оперативники часто пытаются внушить заключенным мысль о том, что они никому не нужны, о том, что их все забыли, о том, что политзаключенные – это просто расходный материал. У справе вызвалення беларускіх палітвязняў у дэмакратычных сілах сфармаваліся дзве асноўныя стратэгіі. Першая – працяг і ўзмацнення санкцыйнага ціску на рэжым. Гэтак прапануюць дзейнічаць у прыватнасці каманда Святланы Ціханаўскай ды народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Частка ж праваабаронцаў і родных палітвязняў наадварот настойваюць на кантактах з рэжымам ды на магчымым зняцці санкцыяў у выпадку вызвалення палітвязняў. Ацэньваць тое, ці працуе, ці не працуе стратэгія сённяшняя дэмакратычных сілаў, якая ёсць, гэта ціскі і санкцыі, вельмі складана памерыць гэта, таму што крытыкі такога падыхода кажуць, што вось трэба здымаць, таму што бачыце, Мінск хоча ісці на дыялог, то давайце здымаць. Але ж тыя, хто з'яўляецца паслядоўнікамі санкцыйнага падыходу, кажуць, ён менавіта таму і адпускае, што санкцыі працуюць. Няма чароўнай палачкі, і каб палітычныя апаненты рэжыма маглі вызваніць палітвязняў з турмы, так трэба, каб была сітуацыя як у Сірыі. Вось тады акурат змагла пазіцыя вызваліць палітвязняў. А пры ўсіх іншых варыянтах ключы ад вызвалення палітвязняў у таго, хто іх саджаў, у таго, хто фізычна кантралюе турму. У дзень, калі Лукашенко падпісаў указ наконт памілавання 20 асобаў, спіс беларускіх палітвязняў папоўніўся 12 новымі імёнамі. На сёння, паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», статус палітычных зняволеных у Беларусі маюць 1265 асобаў. Александр Баразенко, Белсат.
Каталікі і пратэстанты ўжо сустрэлі каляды, наперадзе Новы год і Раство паводле юліянскага календара. А тым часам у Біłastoku гатавалі традыцыйныя стравы з цікавымі дадаткамі. У цэнтры Падляшша прайшоў калядны фэст. А на ім майстар-клас беларускай кухні. Нягледзячы на платны ўдзел, імпрэза сабрала нямала ўдзельнікаў. Акрамя супольнага гатавання, на калядным фэсце быў канцэрт, гульні, каляднікі і батлейка. А цяпер прапаную, калі не пакаштаваць, дык прынамсі паглядзець, што і з чым гатавалі ўдзельнікі кухоннага майстар-класу. Наши белорусы жили не так бедно, как принято, что были у них и цукаты, и орехи грецкие, и применяли во всех блюдах. Рыбу готовили такими интересными способами, салаты, разные взвары. Это куця. Багата куця. Яе робяць вельмі па-рознаму, то бок у кожнай гаспадыні ёсць свой рэцэпт, альбо нейкія свае такія разынкі, акрамя непасрэдна ўласных разынак. Я гэтым разам придумала, што было бы класна дадаць сюды сушаныя журавіны, таму што это салодкая каша, і па шчырасці яна можа быць засалодкая. А вось журавіны могуць стаць такім вось цікавым кісленькім акцэнтам. Необычный десерт называется кулага. Я сразу забыла его название. Это перетертая поречка, смешивается с мукой, уваривается до густого состояния. Туда добавляется немножко свежей поречки для вкуса. По-моему, был еще мед и мята. Все это охлаждается и подается под взбитыми сливками. Выглядае гучыць вельмі смачна. Гэта былі ўсе матэрыялы, якія для вас падрыхтавала рэдакцыя суботняга аб'ектыву. У студыі быў Вітаўт Ціўчык. Добрага вечара.